У дзень роднай мовы гуляем у беларускія словы. Давайте паглядзім, хто хутчэй, вы ці мы? Ну што, пачнем? Вы ведаеце, што гэта? Давайте палічым да 5, а потым мы скажем вам, што гэта. Куфар. А гэта ў нас лішак. Кросны. Першае маё слово. Што гэта? Антарак. А вось і маё слово. Што гэта? Спадніца. А гэта што? Абрус. Назовите белорусским словом. Ручник. Пишите в комменты, какие слова вы бы нам пропонували.